Бэйбус малянятам. Сябры, у нас новая гульня. Так, а што тут ёсць? О, маляўнічае поле, нейкі пакой і шмат картак. А, гэта мэбля. Яе трэба размаляваць і прыклеіць на адпаведнае месца. Гэта будзе цікава, але перад тым, як гуляць, давайце ўспомнім наш сапраўдны пакой. Што ў ім ёсць? Ложак, на ім мы спім. Мяккая падушка, цёплая коўдра. А вось стол, за ім мы малюем, займаемся. Зэдлік, на ім мы сядзім. Камода, у ёй жывуць нашыя любімыя цацкі, гульні. Мяккі дыван ляжыць на падлозе, на ім утульна бавіцца, гуляцца. Паліца з кніжкамі, там жывуць нашыя любімыя казкі. І, канешне ж, шафа, у ёй нашае адзенне. Ну вось і ўсё, пара гуляць. А калі хочаш гуляць разам са мной, паглядзі ў апісанні пад гэтым відэа, ёсць файл для друку. Раздрукуй поле, вазьмі нажніцы і клей і рабі ўсё разам са мной. Размалюем першую карцінку. Шафа. Можна выбраць колер сапраўднай шафы, а можна прыдумаць і свой. Мы намалявалі блакітную шафу, а ручкі хай будуць жоўтыя. Цяпер знойдзем месца для шафы на полі. Вось яно. Акуратна прыляпляем. Далей стол. Хай будзе стол жоўты. Гатова. Шукаем, дзе стаіць стол. Вось тут. Цяпер зэдлік будзе чырвоны. Знойдзем яму месца каля стала. Выдатна. Далей камода. У камодзе ў нас ёсць цацкі, розныя скрынкі, шуфляда. Размалёўваем. Давай зробім яе каляровай. І ставім на сваё месца. Цяпер дыван, мяккі, цёплы, і цацкі на ім нас ужо чакаюць. Дыван у нас на падлозе. Паліца. На ёй кніжкі будуць зялёная, чырвоная, сіняя, жоўтая. Караблік. Гатова. Вешаем на сцяну. І нарэшце ложак. Мяккая падушка, цёплая коўдра. Размалёўваем. І прыклейваем. Глядзі, наш пакой стаў такі утульны. Засталося нам толькі падпісаць усю мэблю. На падлозе ў нас дыван. Нашае адзенне мы акуратна складаем у шафу. Падпішам шафа. А ноччу кладземся спаць у ложак. Наступны стол. На ім мы малюем, гуляем. Каля стала стаіць зэдлік. На ім мы сядзім. У камодзе жывуць нашыя цацкі. Пішам камода. А на сцяне вісіць паліца, на якой стаяць кніжкі. Ну вось і ўсё, малайчына. Мы стварылі наш пакой і ведаем, як называецца мэбля. Да наступных сустрэч на нашым канале. Бэйбус малянятам.